Цудоўная гульня шахматы. Чорныя і белыя фігуры змагаюцца паміж сопку за тое, каб запанаваць на ўсёй дошцы. У гісторыі Беларусі была адна такая гульня паміж чорнымі і белымі, пра якую ведаюць, напэўна, толькі спецыялісты-навукоўцы. Але якая адыграла важную ролю ў беларускай гісторыі і больш за тое, у фармаванні тутэйшай ідэнтычнасці. Можа, здагадаецеся, пра каго я гавару? Анархісты супраць імперыялістаў? Шахцёры супраць млынароў? А можа, чорны кот супраць белага шпіца? Цікавая версія. Але ўсё прасцей, давайте я вам падкажу. Вось хто ў сярэднявеччы на нашых землях хадзіў у чорнай вопратцы? Ну, манахі розныя. Правільна, малайчына. Сёння мы пагаворым з вамі пра адзіны уніяцкі манаскі ордэн, які называўся Ордэн Святога Васіля, ну, альбо, карацей, базыльяне. Дык пра уніі ўжо было. Было, правільна, зноўку ж. Але мы тады рабілі перадачу агулам пра уніяцтва ў сувязі з украінскімі землямі. Але унія з'ява маштабная, пра яе ў адной перадачы не распавядзеш. А базыльяне – важнейшая з'ява ўнутры уніяцтва і дакладная вартая асобнага выпуску. Чорныя – гэта манахі, дык а белыя хто? Ну, а хто былі апанентамі чорных – белыя. Вы даведаецеся, калі паглядзіце гэты выпуск. Далучайцеся. У 1596 годзе ў Вялікім княстве літоўскім была ўтвораная новая канфесія – уніяцтва. У нас пра яе ёсць асобны выпуск, можаце паглядзець. Калі тлумачыць максімальна проста, то унія абвяшчала аб пераходзе праваслаўных рэчы паспалітай пад уладу папы рымскага. Але папа цалкам захоўваў усё праваслаўнае набажэнства – канфесію. Калегі, паўтараю яшчэ раз. Вось тут знаходзімся мы. Гэта ж цела, гэта папа рымскі. Зліццё гэтых дзвюх арганізацый дае нам наступныя прафіты. Па-першае, мы становімся часткай адзінай паўсюднай святой апостальскай царквы з цэнтрам у Рыме. Там у нас будзе свой офіс з відам на Тыбр. Прашу гэта ўлічыць. Па-другое, мы перастаём асацыявацца з такімі непапулярнымі брэндамі, як Канстантынопаль, які трапіў пад уладу туркаў, ну і з гэтымі барбарамі ў Маскве. Па-трэцяе, мы выходзім на патэнцыйна новыя рынкі. Гэта Венгрыя, Румынія, Славакія, ну і нават маскоўскае княства ў некаторым сэнсе. Па-чацвёртае, мы захоўваем нашую ўласную ўсходнюю абраднасць. Ёсць пэўнае непаразуменне ў пытанні філіёкве, але з гэтым мы разбярэмся пазней. А можна пытанне? Так, калі ласка. Скажыце, а борады можна будзе насіць? Канешне, можна. Які святар без барады? А, ну тады бяром, падпісвайце. Фух, ну нарэшце. Відавочна, што гэта неадназначнае рашэнне выклікала хвалю незадаволенасці і нават цэлы раскол у тагачасным грамадстве. Праваслаўных у канцы 16-го стагоддзя было яшчэ шмат і сярод шляхты, і сярод магнатаў. Пачаліся дыскусіі, сваркі, дзялёж маёмасці, нават бойкі. Дык адкуль у бедных манахаў маёмасць? Ну, у манахаў, можа, і не было, але ў царквы, як у інстытута, маёмасці было шмат. Ну, людзі ж ахвяравалі грошы на храмы, на святыні. Зараз яны былі пастаўлены перад выбарам, каму эта маёмасць будзе належыць, праваслаўным ці уніятам. Па выніку унія на беларускіх і літоўскіх землях развівалася вельмі марудна, але сваёй навізной прыцягвала актыўную зацікаўленую моладзь. Адным з такіх актыўных і адукаваных аказаўся намагрыцкі шляхціч Язэп Рудскі. Ягоны бацька быў кальвіністам, але сам Язэп, калі паехаў вучыцца ў Еўропу, спачатку перайшоў у каталіцызм, а пасля стаў уніятам. А што, так можна было? Учора ты кальвініст, сёння уніят, а заўтра можаш стаць атэістам. Ой, тут нічога дзіўнага. У 16-м стагоддзі такіх гісторый было вельмі шмат.
Рудскі быў вельмі таленавітым хлопцам і хутка пайшоў у гару. У 1601 годзе ён стаў рэктарам віленскай семінарыі, дзе рыхтавалі уніяцкіх святароў. І вельмі моцна рэфармаваў сістэму адукацыі ў гэтай семінарыі на еўрапейскі манер. Але Рудскага вельмі турбавала маруднае пашырэнне уніі. Уніяцкія святары, ну, якія зусім нядаўна былі праваслаўнымі, былі вельмі слаба адукаваны, бо ў 16 стагоддзі агулам праваслаўя вельмі адставала ад каталіцтва ў плане адукацыі паствы. У тыя часы праваслаўнае духавенства часам банальна не ўмела чытаць і пісаць. Таму, дарэчы, Рудскі і праводзіў гэтыя свае рэформы ў семінарыі, каб падняць узровень адукаванасці сярод святароў. Але са святарамі была іншая праблема. Адукаваны ён ці не адукаваны, у нейкі момант ён усё адно жэніцца, заводзіць дзяцей, атрымлівае прыход, дзе і пачынае жыць, ну, досыць прыземлённым жыццём. Гаспадарка, куры, козы, дзеці. І як парамантаваць дах у царкве яго турбавала больш, чым палітычныя справы. Карацей, святары адукаваныя патрэбныя, але з іх рэлігію не пашырыш, місіянераў з іх не атрымаецца. Ойча пароху, палайце, гарыце агнём сапраўднай веры! Нарэшце нашая адзіная святая апостальская вера, якая ўвабрала найлепшае з усходняй і заходняй традыцыі, распаўсюдзіцца па ўсім вялікім княстве, літоўскім, рускім і жамойцкім, і папа рымскі. А папа рымскі, скажыце, папа рымскі мне можа дах направіць у царкве? Бо от учора дождж быў такі і заліло проста па калена. Больш дбайце пра справы духоўныя, а не цялесныя ды зямныя, і ўсё вам будзе дадзена, бо птушкі нябесныя. Тут птушкі нябесныя, ой, чо не водзіцца, у мяне зямныя, вон куры, гусі пабеглі, а нябесных тут не лётае. Дбайце пра чысціню душы, бо як сказана, кожны волас на галаве чалавека палічаны. Мне ж трэба авечак стрыгчы, праўда, што дзякую, ойчу, што нагадалі, я ж зусім мог забыцца пра гэта, да. Ох, ойчу, я гляджу неяк. Цяжка з вамі, кашы не зварыш. Каша! Ойча, праўда, што свініш не комлены, пайшоў кашу рабіць. Дзякуй, добрага вам дня. Добрага, да. Рудскі зразумела глядзеў на прыклад каталікоў, дзе менеджерскую і місіянерскую функцыю бралі на сябе манаскія ордэны, у першую чаргу езуіты, якія ў канцы 16 стагоддзя паказвалі ўсёй Еўропе, як трэба разрульваць буйныя адміністрацыйныя працэсы. Але і тут праблема. У праваслаўных не было традыцыі манаскіх ордэнаў. У каталікоў былі дамініканцы, езуіты, бернардыны, паніфраты, капуцыны, рахіты і так далі. Рахіты? Ты дакладна нічога не паблытаў? Не-не, ўсё правільна. Рахіты – это ордэн святога Роха. Вельмі шмат якіх манаскіх ордэнаў называліся ў гонар святога заснавальніка. Кожны ордэн меў свой статут, сваю вопратку і сваю спецыялізацыю. Напрыклад, адукацыя, медыцына, сацыяльная дапамога. Вось тыя ж рахіты, напрыклад, глядзелі за невылечна хворымі людзьмі. Адпаведна, манах у каталіцызме – гэта жаўнер на службе ў царквы, які выконвае загады і мае канкрэтную задачу. У праваслаўных жа такога не было. У праваслаўных манах – гэта чалавек, які ў першую чаргу сыходзіць ад людзей, каб спазнаць Бога. А манастыр – гэта месца малітвы і пакаяння. І няма ніякіх ардэноў з іх статутамі, фармалізаванымі сацыяльнымі функцыямі і так далі. Карацей, з такімі манахамі таксама кашы не зварыш, у сэнсе рэлігію не пашырыш, разумеў Рудскі. Таму ён вырашыў заснаваць першы на нашых землях манаскі ордэн усходняга абраду. За аснову ён узяў статут, распрацаваны Васілём Вялікім. Гэта святы, які жыў у 4 стагоддзі нашай эры ў Кесарыі. І таму назваў гэты ордэн базыльянскі, адпаведна ад імя Базыль, Васіль. У ліпені 1617 года у невялікай вёсцы Новагародавічы, у цяперашнім Дзятлаўскім раёне, гэта была вёска самога Рудскага, адбыўся першы з'езд новага ордэна. Калегі, дазвольце вам сёння прэзентаваць нашае новае брэндавае лога. Калі глянеце на яго, то пабачыце вялікі вогненны слуп, які шугае высока з зямлі ў неба. Кажуць, такое лога меў сам святы Васіль Вялікі.
Ойча, прабачце, а можна прапанову? Так, слухаю вас. А давайте мы тут, напрыклад, серп лепей на маленькую. А ён пры чым гэта? Ну мы ж народная арганізацыя. То вот больш бліжэй да народу, альбо молат кавальскі. А гэта яшчэ да чаго? Я не ведаю чаму, гляжу на гэтыя кусцікі і хочацца сюды серп і молат ставіць. Прапануйце яшчэ коціка, можа, якога. О, класная ідэя, коціка. Святы Францыск вельмі любіў коціка. Ой, чы давайце коціка, ну калі ласка, ну калі... Браце, ну прэю, трэба з вас збіць пыху. Я бачу, што вас апанаваў дэман. Таму прызначаю вам пакаранне, пост на хлебе і вадзе 15 сотняў. Яшчэ ў некага ёсць якія пытанні? Ці прапановы? Бачу, што няма. Таму, калі ласка, перамалюйце лога сабе ў нататнікі. Манахі-базыльяне абралі сабе статут па прынцыпах статута Васіля Вялікага, зацвердзілі сімвал, а таксама выбралі сабе адзіную вопратку – чорны манаскі габіт. Ну, такія сабе моднікі, канешне. Сэнсі. Доўга выбіралі. Чорнае з чорнага. На самой справе выбар быў. Таму што ў каталікоў, у манаскіх ордэнаў былі, напрыклад, чорныя габіты, былі белыя, былі чорныя з белым, былі шэрыя, былі з крыжамі яшчэ на вопратцы. Таму можна было нешта павыбіраць. Базыльяне выбралі суровую чорную вопратку. Але не гэта галоўны. Галоўнае было іншае. Адразу некалькі манастыроў былі аб'яднаныя ў адзіную арганізацыю з адзіным кіраўніцтвам, якая ставіла на мэце пашырэння уніі. То бок адбылася цэнтралізацыя. Такім чынам манахі-уніяты ператварыліся з затворнікаў, якія моляцца Хрысту ў сваіх манастырах, у салдатаў веры, якія працуюць сістэмна пад агульным кіраўніцтвам на пашырэнне сваёй рэлігіі. Базыльяне, маючы статут, структуру і рэсурсы, на працягу больш чым 2 стагоддзяў будавалі, выдавалі і навучалі. Ніхто не працаваў з праваслаўнымі так сістэмна і маштабна, як базыльяне у 17-18 стагоддзях. Нешта ты ваду льеш. Давай канкрэтней, што яны рабілі? Ну, давайце вот і пагаворым пра іх поспехі і дасягненні. Пачнем з адукацыі. Гэта была адна з асноўных задачаў базыльянаў. У 17 стагоддзі Рудскі заснаваў у Менску асобную семінарыю, дзе навучалі будучых святароў. А таксама было заснавана некалькі школаў у Жыровічах, Быціні і яшчэ 7 манастырах уніятаў. У сярэдзіне 18 стагоддзя базыльяне разгарнулі цэлую сетку школ па ўсім вялікім княстве літоўскім і сталі трэцім пасля езуітаў і піараў адукацыйным хабам у вялікім княстве літоўскім. Самая вялікая іх школа знаходзілася ў вёсцы Баруны Ашмянскага раёна. Барунам прывет. Каго езуіты піярылі? Сэнсі. А, вы пра гэта? Не, гэта 2 розных манаскіх ордэны. Езуіты – это езуіты. Мы пра іх расказывалі асобныя перадачы. А піары – это асобны манаскі ордэн, які займаўся якраз развіццём школьнай адукацыі. І піары – это ад слова «пабожны» з лаціны. Перайдзем да кнігадрукавання. Базыльяне запусцілі некалькі буйных друкарняў у Менску, Вільні, Супрасці і Пачаеве. Друкавалі яны найперш кнігі на царкоўнаславянскай і старабеларускай мове, чым моцна падтрымлівалі старабеларускую культуру. Гэта было важна, бо ў 1696 годзе у Рэчы Паспалітай адмянілі выкарыстанне старабеларускай мовы ў дзяржаўнай дакументацыі. А апошняя кніга па старабеларуску выйшла ў Супрацкім манастыры ажно ў 1722 годзе, больш чым праз 20 год. Атрымліваецца, базыльянская кніга друкавання захоўвала беларускую мову ў самы складаны для яе час. Дарэчы, базыльяне, апроч рэлігійнай літаратуры, выдавалі яшчэ і свецкую. Напрыклад, у 1784 годзе яны пераклалі і выдалі па-польску «Прыгоды Гулівера». Вельмі модны тады раман. У архітэктуры базыльяне пакінулі пасля сябе цэлы архітэктурны стыль. Вы, напэўна, чулі пра віленскае барока. Дык вось яго часам называюць яшчэ уніяцкім, таму што найчасцей будынкі ў такім стылі заказвалі якраз базыльяне. Ну і гэта знакамітая Полацкая Сафія, вельмі прыгожыя храмы ў Вольна і Барунах, ну а таксама шыкоўная царква ў Беразвечы, якая, на жаль, не дажыла да нашых дзён, але выглядала яна проста неверагодна. А яшчэ менавіта базыльяне дамагліся каранацыі абразу Божай Маці Жыровіцкай.
раскрутили поклонение образу Барумской Божьей Мати, обновили шанование святой Ефросинии Полоцкой и агулом моцно уклалися у тагачасный паломницкий туризм. Вось, напрыклад, лічыцца, што легенду пра абраз Мінскай Божай Маці, ну там, дзе на павадзе плыве, дакруцілі якраз мінскія базыльяні ў 17 стагоддзі. Так, што тут напісана? Ну я не ведаю, вы тут пісалі як куры лапамі, крыва, некімі закаручкамі. Ну хто так піша? Ну я не ведаю, як нейкія лекары. Лекары то лепей пішуць, чым вы. Вы ж манахі, навучыцеся пісаць нармальна. А што гэта? Хто это падпісана? А блін, гэта я пісаў. Ну ладно, наступная гісторыя пра Маці Божую Менскую. Так, чытаю, што тут, ну, слабавата. Гісторыя такая не пераконвае. Ну, не, трэба прыціснуць, трэба дакруціць, трэба... Я не ведаю, давайте зробім, што ікона прыплыла да нас па рацэ. З Кіева. О, супраць цячэння! Ну і можа не прыплыла, а прыляцела. Ой, чё, як яна па вадзе можа прыляцець? Вось так, узяла і прыляцела па вадзе. І хай нашчадкі думаюць, што гэта значыць. Пішыце. Дык з усіх бакоў малойцы. Чым праблема? І агулам, ці ўжо гэтыя белыя? Хто яны? А, белыя. У хрысціянскіх канфесіях звычайна чорным духавенствам называюць манахаў, а белым духавенствам называюць святароў, якія служаць у храмах. Белыя – гэта святары уніяты. Дык што гэта? Ва уніятаў манахі са святарамі ваявалі? Вось гэта прыкол. Ну, не ваявалі, але прынцыпова канфліктавалі. Яшчэ Іосіф Руцкі дабіўся таго, каб высокія пасады ва уніяцкай царкве маглі займаць толькі манахі-базыльяне. А гэта значыла, што у звычайнага святара была вельмі абмежаваная кар'ерная лесвіца. І гэта святарам, зразумела, не падабалася. Але была і больш глабальная праблема. Манахі-базыльяне заўсёды былі больш заможныя, больш адукаваныя, значна бліжэй трымаліся да эліт ВКЛ, а таму хіліліся да каталіцкай, польскай, заходняй культуры. А вось святары, якія былі на зямлі, яны заўсёды былі менш адукаваны, досыць часта бедныя, залежала ад прыхода, але ўсё ж. І таму трымаліся больш веры дзядоў і праваслаўных звычаяў. Адпаведна, за 200 год паміж чорным і белым духавенствам сфармаваўся досыць вялікі цывілізацыйны разрыў. Базыльяне будавалі багатыя каменныя барочныя храмы, а прыхадскія святары ставілі невялікія драўляныя цэрквы ў старых традыцыях. Манахі ўводзілі ў набажэнства арганы і спрабавалі пазбавіцца ад царскіх варотаў. А вось у звычайных прыхадскіх цэрквах такое не віталася. Манахі-базыльяне ў 18 стагоддзі пачалі галіць сабе бароды, а белае духавенства працягвала іх насіць. Ну, таму што які сапраўдны святар без барады? Ну нешта я не ўпэўнены, сам не ведаю. Галіць? Ці не галіць? Галіць? Ці не галіць? Сам не разбяруся. Як пагалю, то людзі смяяцца будуць. Бо ў нас ж так ніхто не ходзіць. А як не пагалю, то сказалі, камандзіроўку Рым не возьмуць. А мо так палову пагаліць, а другую пакінуць. Але што гэта будзе за такое, як чапірадла буду хадзіць? Пагалю і паеду ў Рым. А як вярнуся, то зноўку адпушчу да самага пупа, як у айца Гаўрыіла. О будзе. Так атрымалася, што чорнае і белае духавенства ўнутры адной канфесіі цягнулася нібыта ў розных ідэалагічных і цывілізацыйных кірунках. Гэта спараджала канфлікты. Манахі са святарамі не раз судзіліся, спрачаліся за маёмасць і канфліктавалі з розных ідэалагічных прычын. Ох, нічога новага. Усё, як у беларусаў. Ну, сапраўды, ёсць тут нешта сімвалічнае. Канфлікт гэты асабліва абвостраўся ў 19 стагоддзі, калі менавіта сем'і ў прыхадскіх святароў выраслі дзеячы, якія дапамаглі расійскаму імператару ліквідаваць унію. А вось вышэйшыя іерархі, манахі-базыльяне, да канца трымаліся за захаванне сваёй веры. Отже, здраднікі.
Ну, па-першае, далёка не ўсе, канешне. Шмат хто стаў на абарону уніі. Таксама тут нельга не сказаць, што першыя беларускія інтэлектуалы і асветнікі 19-го стагоддзя, прафесары Баброўскі і Даніловіч, выйшлі якраз з сем'яў белага духавенства. Яны першыя зразумелі каштоўнасць народнай мовы і традыцыі і папулярызоўвалі гэтую веду. Заблытана неяк у цябе ўсё. Ну, гісторыя такая, але пагадзіцеся, цікава выходзіць. У гарачых дыскусіях пра тое, да якой цывілізацыі належаць беларусы, мяжу гэтай цывілізацыі часта праводзяць то па ўсходнім краі Беларусі, то па заходнім, то дзесьці пасярэдзіне, напрыклад, па рацэ Березіна. А выглядае на тое, што праходзіць яна проста ўнутры самай масавай хрысціянскай канфесіі беларусаў 17-18 стагоддзя, паміж яе чорным і белым духавенствам. І гэта досыць сімвалічна і паказальна, як мне падаецца. Што ж датычна саміх базыльянаў, то іх на нашых землях разам з усёй уніяй ліквідавала расійская ўлада. Але сам ордэн захаваўся. Ягоны цэнтр знаходзіцца ў заходняй Украіне. Але апроч гэтага, базыльяне цяпер маюць свае манастыры ў Аргентыне, Бразіліі, Венгрыі, Славакіі, Польшчы і збольшага працуюць з выхадцамі якраз з Беларусі і Украіны. У Беларусь жа базыльяне пакуль не вярнуліся. Але калі вы хоць крыху ведаеце гісторыю, то лёгка будзеце знаходзіць іх памяткі па ўсёй Беларусі. На плошчы Свабоды ў Менску, на беразе Дзвіны ў Полацку і Віцебску, у гарадскіх краявідах Оршы і Лагойска, на рамантычных вулачках Гародні і ў барочных фасадах Жыровіцкай абіцелі. Ага, ну і ў беларускай мове відавочна. Пры ўсёй сваёй празаходнасці і пра польскасці базыльяне зрабілі шмат для таго, каб беларуская мова ператрывала цёмныя часы асветніцтва і дажыла да эпохі рамантызму.